для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Дыялогі пра культуру. Вітаю вас, дорогие сябры. У студии Навум Гальперович за гукарэжысёрскім пультам Евгения Бельская. Фольклор – тая крыніца, што ніколі не перасохне. Гэтыя словы належаць маёй сённяшняй госці і суразмоўцы Тацяне Пятроўне Песнякевич. Госцей, конечно, на радыё не назовеш. С 1977 года яе голас гучыць у эфіры. Яе перадачы полюбіліся сотням і тысячам слухачоў. Яна адкрыла для нас немало цудоўных калектываў і выканаўцаў. Тацяна Пятровна, я прачытаў у адным з вашых інтэрв'ю, што вы з дзяцінства слухалі музыку па радыё. Так, гэта без радыё немагчыма было ўявіць дзяцінства тых, хто рос 50-е, 60-е гады, радыё не выключалася. Я так разумею, што гэта ўсё было адгалоскі пасляваенных такіх часоў. І гэта было так натуральна. Ты прыходзіш са школы з першай змены, у 14 гадзін уключаецца Масква, потым ідуць праграмы пра зарубежныя краіны, а потым у 15:15 і 15:20 гучыць беларуская музыка. Сімфоніі Цікоцкага, Пукста, Алоўнікава сімфанічныя паэмы. Ну і вы угадывали, вы маме пыталіся, хто гэта, угадывали выканаўцаў. То было ў дзяцінстве, у самым такім раннім. Мне мама ўжо па расказах мама, яна казала, што аднойчы зімой везла мяне на санках з дзіцячага садка. А тады стаялі слупы з рэпрадуктарамі на вуліцах. І транслировала Москва канцэрты Козлоўскага, Лемешева, і я ў мамы пыталася, гэта хто спявае зараз? Яна кажа, адчапіся, мароз, трэба ехаць дадому. Не скажы, што гэта да істэрыкі даходзіла. Тады яна казала, гэта Козлоўскі. Всё, я з дзяцінства адрознівала, дзе спявае Лемешев, дзе Козлоўскі. Но все-таки музыка у вас была галоўная такая страсть, галоўнае жаданне займацца музыкай, і вы, скажем так сказать, у музычную сферу пайшлі з самага дзяцінства, так? З самага дзяцінства, з агульнаадукацыйнай школы. Спачатку я хадзіла там у гурток, на фартэпіяна вучылася, а потым паступіла ў музычную школу. А тады была музычная вучэльня імя Глінкі, потым кансерваторыя, а потым радыё. Всё. Ну і з таго часу вы па сённяшні дзень на радыё. Я нагадаю, што у нас сёння у студыі Тацяна Пятровна Песнякевич, голас якой вы ведаеце, перадача якой вы слухаеце. Мы расказваем пра радыё, расказваем пра наша жыццё, пра нашу работу. Сувязь з намі можна трымаць праз смс-нумар 1029 за гукарэжысёрскім пультам Евгения Бельская. Ну і вы неяк сказалі, што наогул вы па характары слухач. Я гэта заўсёды усім расказваю. Я слухач. Я люблю слухаць, удумвацца, пытанні магу задаць, калі мяне штосьці зацікавіць. Я не магу так распавядаць квяціста, як паэты. Тым не менш, ваши расповеды па радыё вельмі цікавыя. Я заўсёды таксама люблю слухаць ваши праграмы пра нашых музыкаў, пра нашу песенную культуру, пра фальклор, пра што мы пагаворым пазней крыху. А усё-таки вы трапілі на радыё, вы прыйшлі на радыё працаваць адразу пасля заканчэння кансерваторыі. І гэта таксама з аднаго боку і кансерваторыя, музыка не выпадкова. Ваша сям'я сябравала з такімі слыннымі музыкамі, так? Геннадзій Іванович Тітовіч. Гэта з яго дапамогай я трапіла сюды на радыё. Гэта было сапраўды незабыўнае знаёмства з Геннадзем Івановичам, Ольгай Матвеевнай, увогуле з яго сям'ёй. І потым такая цікавая гісторыя стасункаў Геннадзія Івановича з бацькам майго мужа.
Бацька быў падчас вайны у камсамольскім падполлі. Потым яго арыштавалі і вывезлі у Францыю. І там так адбылося, што ён захварэў, і аднойчы яго палічылі мёртвым і выкінулі. І яго знайшлі манашкі аднаго манастыра і выратавалі яму жыццё, і потым ён вярнуўся сюды ў Беларусь. А з маладосці яны сябравалі з Геннадзем Івановичам. І так гэта... Ну, гэта вельмі добрая рэкамендацыя такога чалавека. Так, і я потым з такім задавальненнем рабіла з ім праграмы, і голас захаваўся, ёсць у нас у фондах перадачы цыкла «Радыёклуб Фальклор», і я яго запрашала, і ён заўсёды з задавальненнем згаджаўся. Ну вось, дарэчы, вось бачыце, як вы слухалі радыё з дзяцінства, вы ўгадывалі, хто спявае, а потым, значыць, ваша сям'я сябравала з Геннадзем Івановичем Тітовічем. Вашага мужа прозвішча Песнякевіч. І так мы прыйшлі да песні. Песня і музыка. Прычым, я ведаю, што вы з мужам сябравалі з першага класа, за адной партай нават сядзелі. Так. Гэта было ўжо, ну, недзе ў класе 6 мы селі разам, а так сядзелі на розных радах. Ён недзе ў 3-м, я ў 1-м. Ну, з першага класа, сапраўды. Я не ведаю, пэўна так, наканавана. З нябёсаў паслалі. З нябёсаў наканавана. Ну і вось, як вот ваши першыя крокі на радыё, таму што, у прынцыпе, вот многія у нас на радыё працуюць людзі, якія скончылі кансерваторыю, якія маюць музычную адукацыю, якія, можа быць, не марылі быць журналістамі, але вот лёс так склаўся, і яны робяць вельмі вялікую і хорошую справу, вот, прапагандуючы нашу музыку. Так. Тут трэба так спыніцца на тым, як я прыйшла на радыё, як выпускніца кансерваторыі, я прыйшла ў аддзел беларускай музыкі, аддзел ужо музычнай рэдакцыі са сваімі традыцыямі, ўсё склалася, і я паступова ўваходзіла, і я вучылася, таму што не адразу тады выходзілі ў эфір, не адразу тады нават і дазвалялася чытаць тым, хто толькі прыйшоў, чытаць свае праграмы на запісах. Гэта ўсё адбылося праз гадоў 10 пасля таго, як я прыйшла, таму што раней былі дыктары, акцёраў запрашалі і працавалі з намі рэжысёры. Ну, увогуле, для наших слухачоў, напэўна, цікава, вось наколькі вот спецыфічная работа на радыё. Вот калі бралі інтэрв'ю мы у Маргарыты Захары, якая акцёр і дыктар, яна казала, што нават калі яе ўзялі дыктарам працаваць, 4 месяцы яе не падпускалі к мікрафону, к эфіру, таму што спачатку гэта былі такія вопытныя дыктары. І вось, а калі вы самі пачалі вот весці свае праграмы, свае эфіры, напэўна, таксама была школа вот такая вот вымаўлення, школа радыёфонікі, як скажам так. Так, была такая школа, і я нават памятаю першы запіс свой. Я села чытаць, рэжысёр Ірына Барысаўна Андрэева, гэта жонка Іллі Кургана. Яна працавала ў музычнай рэдакцыі, і я памятаю, як я пачала хутка чытаць. Ад страху, пэўна, ад хвалявання. Хутка, супакойся, Таня, супакойся. Медленнее 50 разоў. Ну, і так, потым гэта было вельмі адказна прыходзіць на запіс, слухаць заўвагі, імкнуцца зрабіць штосьці лепш, чамусьці павучыцца. Я ўвогуле павінна сказаць, што на радыё я і мову беларускую удасканальвала, таму што я не магу сказаць, што яна была ва ўжытку. У школе у нас была вельмі добрая настаўніца Софія Львовна Завіна па беларускай мове і літаратуры, а сюды я прыйшла без мовы, но быў выдатны аддзел стылістаў, якія працавалі з тэкстамі, якія сапраўды дапамагалі, і зараз я толькі магу сказаць вялікі дзякуй тым людзям, якія
читали наши недосконалые тексты. Ну, на тэксты, конечно, стылісты на радыё сёння ёсць, працуюць людзі, стыль-рэдактары, якія дапамагаюць рэдактарам правільна гаварыць, ведаць мову, таму што для нас мова – гэта не толькі рабочы інструмент, гэта тое, што вось у душы, і мы павінны перадаць і любоў да сваёй мовы, і правільнае вымаўленне. Самае галоўнае – правільнае вымаўленне, таму што так, як гавораць нашы артысты, наши дыктары, наши вядомыя журналісты, якія працуюць у эфіры, гэта, ну, скажем так, амаль эталон беларускай мовы, і мы да гэтага імкнёмся. Ну, вось у нас ужо Александр, вот ён заўсёды слухае нашы праграмы, прынамсі, калі я вяду гэтыя праграмы. Дзякую, Александр, за тое, што вы да нас звяртаецеся. И вот вы написали «Люблю концертную залу в середу». И ваша любимая музыка и передача. Это до вас уже питание. Да, моя любимая музыка. Так. Я так не могу нават и отказать одразу. Я только могу сказать, что мой любимый композитор Клод Дебюсси. Это... А так, увогуле, мне цікавіць всякое новое, добра зробленное, такая прыцягальная музыка. І я тут не раблю для сябе нейкіх выключэнняў. Я люблю і джаз, і этна, і крыху рок, і сімфанічную музыку, і камерную фартэпіянную, і харавую. Ну, нават не ведаю, на чым спыніць зараз канкрэтна. Ну, я вот слухаю таксама з вялікім задавальненнем, слухаў ваши программы, где вы рассказываете, ну, скажем, про ретро, но ретро такое близкое ретро, так сказать, да. Так. Гэта і самые і Бітлы, гэта і там вот Карл Гот, і там тое, што было зусім недавно популярна. І я думаю, што слухачоў вельмі много, якім падабаюцца гэтыя праграмы, вяртаецца гэта музыка, і вы выбираете такое, ну, скажем, хорошее, цікавае, і нешта скажаце пра гэтую музыку, пра гэтых кампазітараў, пра гэтых выканаўцаў. Так, я увогуле, гэта музыка, ну, маёй маладосці, так будзем казаць. І я памятаю, як я яшчэ ў маладосці хадзіла на канцэрты ў палац спорту, калі прыязджалі артысты замежнай эстрады. Гэта былі артысты сацыялістычных краін, і гэта былі тыя ж Радміла Караклаіч, артысты югаслаўскай эстрады, польская эстрада была, чырвоная гітара, Марыля Радовіч. Гэта ўсё маладосць. Ну, акрамя таго, што былі філарманічныя канцэрты, але гэта... Ну, такі час быў, што ўсё гэта так бурліла, ўсё было жывым, і хацелася хадзіць, хацелася слухаць, і музыка была прыгожая. Ну так, я памятаю, што вось Чэслаў Немін, я першы раз яго пачуў у Гродна, ну, яны все гаварылі «Чэсік наш земляк», і гэта быў такі, па тых часах, такі, вот, скажем, музыкант, ну, калі не фармальны, но не вельмі сучасны. Так, сучасны, я памятаю канцэрты, ўсё ў тым жа палацы спорту. Так, і яго нават песні былі, записываліся на таких кружэлках, на таких самаробных. А цяпер вот ужо ён, мы яго юбілей недавно святкавалі, яго ўжо няма, і яму ўжо, так сказать, 75 гадоў, так вот ўжо спомнілася. Все гэта ўжо легенда. І вот гэтая легенда, калі вот вы вяртаеце гэтыя легенды, напэўна, не толькі для тых людзей, якія ўспамінаюць сваю маладосць. Напэўна, і маладым людзям цікава паслухаць, таму што, шчыра кажучы, ну, вы музыкант, я дылетант у гэтым, але гэта вельмі хорошыя выканаўцы і хорошая музыка. Канечне. Таму што я і гэта выбіраю прыгожае, тое, што можа закрануць сэрца. Абавязкова гэта. Ну, трэба, каб не быць абыякавым. Я думаю, што прыгажосці музыкі і слова, яны заўсёды знойдзе гэтая прыгажосць, водгук у душы слухача, калі слухач неабыякавы і
Ну, я так думаю, і яшчэ падрыхтаваны да ўспрымання новага, які не адмаўляе новае, а новае для сябе. Вы не адмаўляеце вот сённяшніх пошукаў, сённяшніх, так сказаць, вот сучасных, ультрасучасных гурты, там якія прыязджаюць, вот спевакі? У якім жанры? Ну, самых розных жанрах. Я магу сказаць, што я неяк зараз у баку стаю ад гэтага авангарду ўсяго сучаснага. Я люблю музыку мінулых гадоў, ёсць любімыя мелодыі, але з цікавасцю сачу за тым, што робіцца з народнымі тэмамі. І менавіта этна-музыка мяне цікавіць, і наш нацыянальны фальклор, як ён увасабляецца сёння. Ну вось мы дайшлі да фальклора, як я і назваў нашу праграму, вы дакладней назвалі яе сваім выказваннем. Фальклор тая крыніца, што ніколі не перасохне. Ну, вы сказалі, што вот, ну, паэты, яны больш так прыгожа гавораць, не знаю, як наколькі прыгожа, але з вашага дазвола я вам прачытаю верш пра фальклор. Абавязкова. Убачыў гарадскім двары жалейкі, скрыпкі, цымбалы, нібы далёкія сігналы таемнай даўняе пары. Усёй душой адчую зык, які азваўся ў роднай песні, а вочы шчырыя музык нібыта з фрэсак уваскрэслі, нібыта фарбу нехта сцёр, а далей чысціня такая, зноў нехта скрывіцца фальклор, а нехта ж слёзы выцірае. Ну, выдатна. Я чытала гэты ваш верш у Фейсбуку, быў апублікаваны, выдатнейшы верш. Ён так дакладна перадаў стасункі чалавека з фальклорам. Сапраўды, фальклор па-рознаму ўваходзіць у жыццё кожнага. Хтосьці з дзяцінства гэта чуе, з матуліных калыханак, хтосьці ўжо ў сталым узросце раптам разумее і бачыць гэту прыгажосць і мудрасць. Так што тут кожнае слово, як кажуць, пасуе да сённяшняга стану нашых адносін да фальклору. Ну, вось, а цяпер я ваши словы прывяду. У фальклоры столькі ўсяго закладзена, слова спалучаецца з музыкай і з абрадам, гэта цэлы космас. Ну вось, я папрасіў вас, вот, нас пазнаёміць з тымі запісамі некаторымі, якія ёсць у вашым архіве. І вось давайте паслухаем, што можна зараз вот паслухаць. Я хочу, каб мы паслухалі песню «Па сіняму мору чаўночак плыве». Я яе пачула падчас фальклорнай экспедыцыі ў Расонскі раён. Тады наша выдатная даследчыца традыцыйнай культуры Рэгіна Гамзовіч нам так акрэсліла маршрут, куды мы павінны паехаць. Мы паехалі ў Расонскі раён. Ніколі там не былі, гэта самы край. Ну, я бываў там, гэта моя радзіма, там блізка ад Полацка, вось, там літаральна 60 кіламетраў ад Полацка, там на поўначы. Так, на поўнач, і там мы записывалі розныя калектывы, і быў калектыў з вёскі Янкавічы, і спявачка Інна Лебедзева праспявала гэту песню. Я была ўражана словамі, яны такія простыя, яны дакладныя, і потым з гэтага ўсяго і мелодыя быццам бы адразу запамінаецца. Ну, вырастае такая карціна жыцця. І я думаю, што давайте мы паслухаем зараз, а Інна Лебедзева гэтую песню ад сваіх родных пачула некалі яшчэ ў дзяцінстве і прынесла ў калектыў. Яна спявае гэтую песню. Па сіняму мору чаўначок плыве, па сіняму мору чаўначок плыве, а в тым чаўночку мілый мой плыве, а в тым чаўночку милый мой плыве. Напускаў ён речак за моих горьких слёз, напускаў ён речак за моих горьких слёз. Навіў ён вяровак за моих росых коз, навіў ён вяровак
за моих русых кос. Начесал он тресок за моих белых плеч, начесал он тресок за моих белых плеч. Неправда, жонка, неправда твоя, неправда, жонка, неправда твоя. Напускал я речок с белой березы, навил я веровок с белой пеньки, начесал я тресок с тонкой лозы, начесал я тресок с тонкой лозы. Ну вось мы паслухалі эту песню, якую вы запісалі на Расоншчыне. Увогуле я ведаю гэты край, гэта цудоўны край, прыгожы. Вы ведаеце, там вот у Краснаполі я быў, так сказаць, в этой вёсцы быў. І там вот за Краснаполем там такі лес, і вы разумееце, там ідзеш, вот сосны такія стаяць, стромыя такія сосны, і праз 2-3 кіламетры возера відаць. І вот так вот ідзеш, сосны, потым возера, потым зноў сосны, а там яшчэ такія прыгожыя, і, канешне, людзі там прыгожыя і спяваюць, і захавалі гэтыя песні, но не здарма. Вот Ян Баршчэўскі, шляхціц Завальня, вот менавіта з Расоншчыны, вёска Мурагі, а цудоўнае возера Нешчарда. Гэта ввогуле край такі песенны, край такі цікавы, і я думаю, што нашы слухачы, якія калі-небудзь у іх узнікне такая магчымасць пабываць на возеры Нешчарда, пабываць на Расоншчыне, гэта вельмі прыгожа. Вось, а ваша мама родам з Мсціслаўскага раёна, гэта ўжо зусім іншы, гэта зусім іншы бок, але там таксама цікавая такая прырода і цікавая такая песенная культура. Яна вам спявала песні, вясельныя песні. Вясельныя, я памятаю, мы у кансерваторыі вывучалі, быў прадмет беларуская народная творчасць, і мы вучыліся ў нашай славутай музыказнаўцы Лідзі Саломоны Мухарынскай. І потым было такое заданне прынесці нейкія фальклорныя ўзоры і іх так разабраць па-музычнаму, каб было там ясна, які рытм, як усё гэта пабудавана. Ну і ўсё, я села ў роспачы і кажу: мама, ну я ж не ведаю, я тут у Мінску вырасла, нічого. Она кажа: ну я вспомню, і наспявала мне такія прыгожыя вясельныя песні. Яна з вёскі Колтава. І для мяне было аднойчы такі выпадак, і я лічу, ну, ён таксама нездарма здарыўся. Я записывала Ірыну Мазюк, і прыехаў Уладзімір Ціханаўскі з Любаншчыны. Ён спявак, ён кіраваў тады музычным калектывам у вёсцы Рачэнь. І ён расказвае, ну, я спыталася, адкуль ён ведае песні, якія песні ён спяваюць. Ён кажа: ну, з маладосці я памятаю, як было ўсё весела, на вёсцы ішлі з адной вёскі, потым колтаўскія ідуць, потым яшчэ адкуль, я кажу: колтаўскія, це маміна радзіма. І все, думаю, ну як так? Вось так адбываецца. Нечаканыя нейкія сустрэчы, вельмі я была ўзрушана тады. Гэта вось вёска Колтава, а потым з гэтымі песнямі падняпроўскімі я пазнаёмілася праз Зінаіду Яковлевну Мажэйку. Яна тады пісала песні вёскі ўсполлі. Яны зараз у нас захоўваюцца і на дысках, і тады яшчэ рабілі запісы, яна для фільма свайго рабіла чарговай этнаграфічнай такой стужкі, не то галасы стагоддзя, не то памяць стагоддзяў. Вось. І з той пары, вось, Магілёўшчына, я ўжо ведаю, што гэта такое, і якія гэта песні, і там сапраўды
цікавы такі пласт. Дарэчы, я памятаю Алесь Пісьмянкоў, паэт, з якім мы вельмі сябравалі, ён так быў зацікаўлены, вот, і казаў толькі, вот, трэба пазваніць Тацяне Пятроўне, ёсць там спявачка, ёсць такая спявачка, якая потым прыязджала сюды, вы яе запрашалі, прыязджалі на радыё з Магілёўшчыны. Так, ну, я зараз не магу дакладна сказаць, таму што калі я пачынала працу ўвогуле з фальклорам на радыё, ну, думала, з чаго ж пачынаць. Этнамузыколагі ездзяць у экспедыцыі, прывозяць запісы не вельмі дасканалыя, тады ж пісалі на такіх вялізных магнітафонах, касеты, яны былі недасканалыя запісы. Я думаю, ну што, трэба звярнуцца праз радыё да людзей, і каб яны сказалі, хто ведае такую спевакоў і спявачак, якія могуць да нас прыйсці і пазнаёміць нас з фальклорам. І вось такі адны з першых запісаў была Марыя Яцевіч з Лагойшчыны, яе родныя пазванілі Каліса Бакуновіч, яна ўвогуле жыла недзе ў раёне вуліцы Пуліхава у сваіх дачок. Потым прыехала Ева Івановна Пархімчык. Вось пэўна, Ева Івановна Пархімчык. Вось так па запрашэнні мы стваралі паціху фонатэку. Ну вось людзі вот вясковыя, людзі простыя. Я памятаю, калі я быў камандзіроўца, калі я быў уласным карэспандэнтам, я вот быў на Ушаччыне, і вось мне сказалі, што ёсць такая бабка Марушка, Марыя, я не памятаю ўжо зараз яе па бацьку, вот, якая ведае шмат народных песень. Ну, я не фольклорыст, я не спецыяліст, но мне заўсёды гэта было цікава. Я прыехаў да гэтай бабкі Марушкі, у мяне верш нават потым напісаўся. Аказваецца, гэтая народная цётка Рыгора Барадуліна, Рыгора Івановича Барадуліна, сястра ягонай маці Акуліны. Вось. І яна села, і я на мой свой рэпарцёр запісаў таксама некалькі песень, і вось некаторыя людзі могуць сказаць, асабліва сённяшнія маладыя, якія слухаюць іншую музыку, ну што там можа быць цікавага ў фальклоры, якія галасы, як яны, бабулі гэтыя, ну вот, спяваюць, а гэта архаіка, гэта не цікава, а я ведаю, што ва ўсім свеце гэта лічыцца вот каштоўнасцю найвялікшай, і ЮНЕСКО гэтым займаецца, так? Так, і займаецца Еўрапейскі вяшчальны саюз, ёсць нават спецыяльная група прадзюсараў, якія займаюцца менавіта фальклорам. Але зараз так паглядзець, што робіцца ў еўрапейскіх краінах з фальклорам аўтэнтычным, што там захавалася, там няма жывой традыцыі. У нас яшчэ сёння ёсць? Тое, што ёсць у нас. Там няма. Там, калі ўсё ёсць штосьці захаванае, ўсё ў запісах, і гэта не можа прадставіць краіну, такую зрабіць агульную карціну, таму што запісы пэўных рэгіёнаў, вось ёсць там, прыкладам, 3 ці 4 нейкія раёны, дзе штосьці захавалася, вось гэта запісана. І так гэта ў еўрапейскіх краінах, гэта ў Польшчы, так, але палякі робяць вельмі вялікую працу, у іх зараз ёсць конкурс «Новая традыцыя», яны пераймаюць фальклор, яны выпусцілі серыю дыскаў па ўсіх сваіх этнарэгіёнах, гэта яны добра робяць, але ў жывой традыцыі мала. Ну вось сёння яшчэ мае землякі таксама з вёскі Багатырская, Полацкага раёна, яны іх Міністэрства культуры прызнала вось іх спевы у перахлёст нематэрыяльнай спадчынай такой, вось, каштоўнай. Да, каштоўнай. Гэта ўсё робіцца па канвенцыі ЮНЕСКО, якую прынялі ў 2003 годзе, а Беларусь далучылася ў 2004. І зараз ужо ёсць шмат аб'ектаў гэтай нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якая ахоўваецца дзяржавай. І гэта могуць быць манера спеваў, гэта можа быць абрад, гэта могуць быць рамёствы нейкія. Увогуле гэта вельмі цікавы спіс. Ёсць жа спецыяльны спіс нематэрыяльных культурных каштоўнасцей. Трэба ў яго часцей
заглядаць, так, і можна і знаёміць слухачоў з тым, што зараз ахоўваецца дзяржавай і што ёсць у жывым бытаванні. Ну, дарэчы, вось для беларускага фальклора, напэўна, як і для іншых фальклораў іншых краін, характэрна не проста песня. Песня не была вот просто так, фальклорная песня. Яна спалучалася з нейкім абрадам. Гэта ці жніўны, ці радзінны, ці калядны абрад. І абавязкова было нейкае дзеянне, нейкае, так сказаць, вот такой вот спектакль цэлы, так? Так. І гэтыя аб'екты нематэрыяльнай культурнай вот спадчыны, яны ж і становяцца, атрымліваюць гэтыя вартасці, каштоўнасці, калі яны ёсць у жывым бытаванні. Тут можа ўзнікнуць пытанне, зараз жа няма у шырокім ужытку абрадаў. Ну, большасць знікла. Ну, часам яшчэ вяселле нехта вот хоча правесці, так сказать, по-беларуску, но не заўсёды гэта абрад. Не заўсёды, не. Ну, што захавалася Юр'я? Захавалася юраўскі карагод, па госці Шчодрык у вёсцы Рог. Ну, але, канечне, знешнія ўмовы, яны мяняюць вось гэтыя стасункі з фальклорам архаічным і з тым, што адбываецца сёння у нашай спадчыне. Я нагадаю нашим слухачам, што мы сёння гутарым з Тацянай Пятровнай Песнякевіч, вось чалавекам, які даўно працуе на радыё, які палюбіўся многім радыёслухачам, і што вельмі цікавыя праграмы, асабліва звязаныя з нашай песняй, з нашай беларускай песняй. І я нагадаю, што за гукарэжысёрскім пультам Евгения Бельская, і мы Евгению зараз попросім яшчэ паказаць одну песню, якую вот нам прапановвае Тацяна Пятровна. Я хочу, каб мы паслухалі песню «Салавейка лугавы» у выкананні Надзеі Бурак. Гэтую спявачку ў свой час запрасілі сюды ў Мінск на запіс. Тамара Варфаламеева, Зінаіда Мажэйка, яны тады рабілі кнігу «Песні панямоння». І прыязджала на сапраўды вельмі таленавітая спявачка, вельмі прыгожыя песні, і вось гэтую песню «Салавейка лугавы» нават на Троіца узяло ў свой рэпертуар. Але мы паслухаем аўтэнтычны варыянт. Прайшла, я е магілачку знайшла. Устане мама, устане мама, устане мама, не ляжи, мне работку покажи. Было тогды,
вучиться, як я тебе вучила. А теперь я не могу белых ручек не сдыму. Ну вось скажыце, калі ласка, вот напэўна все-таки з вот гэтых народных спявачак пры ну каб у іх склаўся іншы лёс, напэўна атрымаліся можа быць і хорошыя спевакі прафесійныя. Ну гэта ж людзі, якія вот паслухаць, які слых музычны, это людзі, якія не ведаюць граматы нотнай, якія ну не спявалі, ніхто ім не даваў урокаў, не той што кансерваторыя, просто в школе нават урокаў спеваў яны не праходзілі, як правіла. Вось гэта якраз прыкмета народнага таленту, вот таго тых крыніц народных, адкуль пайшла ўвогуле музыка, і наша музыка таксама. Так, і колькі раз я чула падчас нашых паездак у экспедыцыі на вёсках, казалі, вось яна такая была спявачка, яе запрашалі вучыцца ў Маскву. Так, адну муж не адпусціў, другую бацькі не адпусцілі. Ну і так людзі жылі жыццё сваё, ну, спакойна, звыкла. Але ўсё ж такі, я думаю, што тое, што яны прапявалі, кожны свой крок, гэта ўсё ж такі вельмі дапамагала ў жыцці. Ну, з песняй, як кажуць, з песняй, жыццё з песняй. Так. Ну і вось вы ведаеце, вот, напрыклад, радыёклуб «Фальклор», які існаваў на радыё, з яго вырасла не адно пакаленне тых людзей, якія сталі прафесійна займацца. Вот так. Іван Кірчук, дарэчы, вот Троіца, якраз вот яркі прадстаўнік гэтага. Яркі прадстаўнік, ён да гэтай пары лічыць, што вось з гэтай праграмы, з гэтай перадачы па радыё ўсё і пачалося. І я яго ведаю яшчэ зусім маладым выкладчыкам беларускага культасветвучылішча, тады называлася гэтая установа, і яго калектывы, які ён першыя ствараў, такія з навучэнцаў, і яго праграмы, абрады, ён імкнуўся гэта ўсё неяк ажыццявіць свае задумы, каб гэтыя стасункі з фальклорам не былі дарэмнымі. Ну а потым ужо этна-трыа Троіца, і ён слухаў шмат песень, штосьці браў у свой рэпертуар. Ну я ведаю яшчэ некалькі прыкладаў, калі людзі казалі, што мы выраслі на вашых праграмах, і мы памятаем іх, і мы полюбілі гэтыя песні, менавіта дзякуючы радыёклубу «Фальклор». Мне гэта вельмі прыемна, таму што я магу сказаць, што я расла разам са слухачамі, таму што мне дапамагалі нашы этнамузыколагі, і я вельмі ўдзячна і Тамары Варфаламеевай, і Зінаідзе Яковлевне Мажэйцы, і Інне Дмітрыўне Назіннай, і вось моя сяброўка Галіна Кутырова. Яна зараз у Польшчы жыве і працуе, але працягвае даследаваць беларускі фальклор. Дарэчы, вось тое ж этна-трыа Троіца, якая, калі яны выязджаюць за мяжу, яны збіраюць такія зацікаўленыя залы, так у свеце цікавяцца вот гэтай этнамузыкай. Ёсць этнафестывалі, на якія збіраюцца вот лепшыя калектывы з усіх самых розных краін, і увогуле ва ўсім свеце гэтая музыка таксама выклікае цікавасць. Канечне, таму што яна, гэтая музыка прадстаўляе народ. А колькі на зямлі жыве народаў? Шмат. Народ, краіну. І, канечне, можна адшукаць штосьці агульнае, з чаго тыя карані, з чаго ўсё ўвогуле пачалося. Але кожная краіна мае сваю адметнасць, і вось этна-трыа Троіца – гэта сапраўды калектыў, які уражвае беражлівымі стасункамі з фальклорам. Такімі яны вельмі таленавітыя, віртуозныя,
Ну, а Іван Іванович, гэта ўвогуле, я не ведаю, як казаць, не толькі чалавек аркестры. Ну, харызма якая, ягоны выгляд такі, так сказаць, абсалютна этна-блізкі. Гэта так. А сёння ўвогуле фальклор існуе ж у розных выглядах. Кожны можа, ну, як кажуць, рабіць з ім усё, што можна, але мяне этнамузыколагі, пэўна, будуць ругаць, таму што яны вельмі дбаюць Пра чысціню, пра чысціню аўтэнтычных узораў. Але ўсё ж такі мы ведаем, што ёсць аўтэнтычныя ўзоры, ёсць другасныя формы, ёсць канцэртныя і ёсць этнамузыка. Але ўсё ж такі фальклор і народная наша песня, яна павінна існаваць, ну, кожны выберэ для сябе тое, што яму блізкае, але ён будзе ведаць, што гэта народная песня наша. З нашай зямлі. Ну вось калі Мулявін ствараў свой калектыў, калі ён выбраў гэты накірунак, то я памятаю, я працаваў тады ў полацкай газеце, вот як раз калі вы прыйшлі ў 77-м годзе на радыё, я пачынаў працаваць у полацкай газеце, быў малады журналіст, вот пісаў пра музыку, і мне давялося, так сказаць, пабываць якраз на адным з першых канцэртаў, лявоны яны тады яшчэ называліся. І вот вы ведаеце, калі прыехаў вот гэты калектыў, я пачуў беларускія песні, як я ехаў да яе, там брычка нарэшце. Я вельмі люблю іх першую праграму, вельмі, гэта каляндарная братавая песня. Такая, вы разумееце. І я памятаю, напісаў пра іх, і у нас у рэдакцыі вот некаторыя так скептычна паглядзелі, дарэчы, і некаторыя нашы пісьменнікі, ну што гэта, яны псуюць песню на новы лад, народныя песні, яны псуюць, яны, так сказаць, песню трэба вот менавіта так. А вось гэта тонкае, ён прафесіянал, вот гэта тонкае, значыць, успрыманне гэтага фальклора дало тое, што моладзь стала спяваць гэтыя песні. Так. Я недавно літаральна рабіла праграму «Мелодыі мінулых гадоў» для першага канала, і я спецыяльна узяла першы запіс. Я вельмі люблю, як я ехаў да яе. Брычка нарэшце. Ой, гэта цуд, гэта цуд. А дзе была вуціца? Ну, там россып. Дарэчы, вот Мулявін, абсалютна гэтыя хлопцы тады з даўгімі валасамі, ў джинсах, ездзілі па вёсках і збіралі фальклор. Так, так. Ну, зараз таксама ёсць музыканты, якія ездзяць, і зараз вельмі многа моладзі, шмат маладзёжных, этнаграфічных, я б так сказала, калектываў, таму што ёсць і калектывы, якія здымаюць аўтэнтыку адзін у адзін, як кажуць, ну, стараюцца не ўмешвацца. А ёсць хтосьці, хто ўпрыгожвае ўсё это, ці інструментам, гучаннем, ці нейкімі апрацоўкамі. Вось, але я думаю, што любы падыход, пачынаючы ад мулявінскага і скончваючы сённяшнімі пошукамі, яны толькі ідуць на карысць нашай песні. Вось, Тацяна Петровна, вы ўсё-такі, калі імкнуліся і паступалі ў кансерваторыю, вы звязаць свой лёс з музыкай, а атрымалася, што вы вот увесь гэты час музыку не пакінулі, але вы сталі, ну, на радыё працаваць, і сёння радыё гэта ваш дом, і дом, які вы не пакінулі за гэты час. Конечно. Таму што я больш нічога не магу рабіць, акрамя як працаваць на радыё, працаваць менавіта з музыкай і рабіць тое, што мне цікава. Сапраўды, вот, калі мы гаворым пра радыё, а сёння, канешне, мы рыхтуемся да 95-годдзя беларускага радыё, і многа пакаленняў тых, хто працаваў тут, і тых, хто сёння працуе, могуць за вами паўтарыць, што гэта мой дом, гэта больш я нічога не ўмею і не хачу рабіць, таму што гэта радыё, гэта цэлы свет, гэта тое, што нас аб'ядноўвае, гэта тое, што патрэбна нам і патрэбна, я спадзяюся, вам, нашы дарагія слухачы. І таму, канешне, вось мне было прыемна сёння гаварыць з Тацянай
Петровны Песнякевич. Я думаю, что вы з ёй будете сустракацца з яе праграмамі не раз у наших іншых праграмах. А сёння я нагадаю, что за гукарэжысёрскім пультам была Евгения Бельская, и мы развітаемся з вами ненадолго, каб продолжить наши программы на канале Культура. Усяго найлепшага, да пабачення. Дякую всім.